Если мы герб поменяем, все нормально будет. Я думаю, што ёсць праўда ў тым, што пагонь раз'ядноўвае таксама не толькі аб'ядноўвае, але і раз'ядноўвае беларусаў якраз праз тую гістарычную праўду, праз тыя гістарычныя падзеі, якія Переканал тебе все-таки Доминикас, так? так. От молодец, а? Шаўноліс. Калі ласка, прадстаўцеся, што вы ўмееце, чаму вам не ўсё адно стало ад таго відэа, якое вы пабачылі. Мяне зовут Рыгор Жыткоў. Я з'яўляюся беларусам, які жыве ў Празе ўжо доўга. І мы з адным знаёмым з Літвы вядзём свой такі канал на Ютубе. Ён яго назваў Літвіны Лайф. І на гэтым канале мы прапагандуем акадэмічны погляд на гістарыяграфію. Канешне, гістарыяграфію былога Вялікага княства літоўскага і, скажем так, Беларусі, Літвы, прымарна. І вось я пабачыў гэты стрым, альбо лекцыю, якую вам там прачытаў гэты пан Чывіліс нядаўна. Там прысутнічала пані Баранаўскеня, якая з'яўляецца жонкай літоўскага аднаго такога даволі вядомага там гісторыка Баранаўскаса, які і выдумаў гэты тэрмін, той літвінізм дзесьці ў 2005 ці 2006 годзе. І тады ён спасылаўся на нябожчыка Міколу Ярмаловіча, а потым сам пачаў ствараць вось такія тэорыі, што гэта нейкая канспіралогія, якую тут выдумалі беларусы, каб украсці мінуўшчыну ў слаўнай Літвы. Канешне, там усе гэтыя, потом да гэтага прывязалася Вільня наша і пайшло і паехала. І вось Чывіліс, я гляджу, што ён пачаў гэта ўжо рабіць такім больш метадалагічным спосабам, што ён там ужо пазбіраў нейкія доказы, хаця яны абсалютна нічога не даказваюць. Яны толькі даказваюць, што існуе нейкі погляд на гісторыю Беларусі ў кантэксце Вялікага княства літоўскага, які проста існуе. У яго ёсць свае распрацоўшчыкі, скажем так, той жа ён там прывозіў Краўцевіча, ён там прыводзіў Марзалюка, ён там прыводзіў нейкія фразы, нейкія рэплікі. У гэтага такога напрамку гістарычнай думкі, скажем так, ёсць свае прыхільнікі, ёсць нават нейкія групы ў Фейсбуку, на інтэрнэце, якім гэта падабаецца, якія на гэтым жывуць, і іх гэта неякім спосабам задавольвае, таму што гэты канцэпт дае, можа, ім некае адчуванне вялікасці, альбо там слаўнасці, альбо яшчэ чаго. Вось, ён не мае нічога такога канкрэтнага з акадэмічнай навукай, таму што ёсць, акрамя Краўцевіча, у Беларусі цэлая плеяда вельмі таленавітых і более знакамітых у акадэмічнай сферы і прадуктыўных даследчыкаў, якія, яны ведаюць пра існаванне гэтага погляду, што, як апісаў Краўцевіч, як там падаваў Чывіліс на гісторыю ВКЛ у кантэксце Беларусі. Але гэта не з'яўляецца ані ідэалогіяй, ані пагрозай існаванню Літвы. Да таго ж нельга ўвогуле украсці мінуўшчыну, таму што яна была і прайшла. Это як украсці прашлаводні снег ці яшчэ што. Але самае страшнае, на мою думку, што Чывіліс сябе цяпер усведамляе як нейкі маральны камертон усяго літоўскага народу, які збіраецца падсоўваць беларусам ізноў, значыцца, як вы павінны глядзець на сябе ў мінуўшчыне, як вам трэба рабіць які наратыў, які вы павінны мець сімвалы і гэтак далей. Што мы ўжо праходзілі, таму што нам у 20 стагоддзі хто толькі не казаў, якімі мы павінны быць, толькі не самімі сабой. І Чывіліс цяпер і прадстаўнік аднаго з суседзяў ізноў спрабуе рабіць нешта такое. І увогуле яго нават не здзіўляе, што ён кажа абсалютны крынж і маргінез. Як увогуле ў 2026 годзе можна несці такую некую лухту і абсалютна з сур'ёзным відам яшчэ. Рабіць з гэтага некую пагрозу, што там калі пачнецца вайна, калі пачнецца вайна, дык тады і будзеш рашаць, што рабіць. А не цяпер трэба беларусам, каб не пачалася вайна, што адказацца ад пагоні
Это, гэта што, калі Путін даведаецца, што Ціхановская сказала, все, пагоня больш не наша, дык ён скажа, ой, я не буду нападаць на Літву. Ну, гэта ж смеху варта. Таму што неважна, які там наратыў, хто дзе толкае у Маскве ці яшчэ дзе, калі Путін хоча напасці на Літву і сапраўды будзе все рабіць, ён нападзе, яму абсалютна па барабану нейкія наратывы. Ён там прыводзіў гэты Чывіліс паралелі з Украінай. Абсалютна не з'яўляецца гэта нейкай прадумовай нападу. Путін, можа, ён там, дзе у нейкіх інтэрв'ю казаў там гэтыя свае абсалютна дзікія уяўленні пра мінуўшчыну, але абсалютна той наратыў, які там, хто там распрацоўваў, Дугін ці не Дугін, гэта абсалютна ірэлевантна да таго, ці хацеў бы Путін напасці на ту Украіну ці не. Гэта не з'яўлялася некай кропкай на вагах, якія яму дазволілі сказаць, што от добра, цяпер я буду нападаць, таму што ў мяне ёсць наратыў. Вось. І таму ён падсоўвае нам ізноў некую лухту, што, маўляў, вам трэба адказацца ад саміх сябе, ад сваей мінуўшчыны, бо калі на нас Путін нападзе, дык мы вам тада будзем вас лічыць, што вы добранькія, а калі вы не адкажацеся ад пагоні, дык вы будзеце злыя. Ці што? Што гэта за брэд? Я ўвогуле не разумею, як чалавек, які лічыць сябе адукаваным, і там яшчэ сядзела гэтая Баранаўскіня, і яна таксама падпявала са сваёй там яшчэ калакольні, што вось там, як яна пыталася, там, ці калі вы святкуеце дзядоў, так вы тады як бы балты, а калі вы святкуеце радаўніцу, так вы тады славяне. Ну гэта кажа чалавек, які прэтэндуе на некі тытул ці званні некай акадэмічнай даследчыцы. Таму што ў Беларусі святкуеце тое і тое, і абсалютна гэта не з'яўляецца паказчыкам нічога. Гэта проста традыцыйныя святы, якія святкавалі нашыя продкі. І мае продкі, напрыклад, з аднаго боку каталікі, з другого боку праваслаўныя. І што мне трэба? Ад адных адказвацца, ад другіх к другім прымазвацца? Ну гэта смеху варта. У мяне продкі каталікі заслучаны з вельмі праваслаўнага краю, па бацьку, а па маці продкі праваслаўныя з вельмі каталіцкага нясвіжскага краю. І што мне цяпер рабіць? Куды мне цяпер падацца? Як мне цяпер сябе лічыць? Кім? Вось яму там пытаўся вось гэты Пётр, там адзін з беларусаў, растлумачыць, што ў Беларусі вельмі змешаная культура, вельмі нельга тут дзяліць па-жывому, рэзаць, а яны гэта не могуць уцяміць. Для іх гэта некі аксімарон, але Вялікае княства літоўскае, яно было яшчэ рускае і жамойцкае. І гэта аксімарон. Вось. І чамусьці продкам гэта не замінала. Але вось гэтым псеўдапатрыётам яно вельмі замінае. Бо яны нават, калі вы паглядзіце на калбу літоўскую, то там пераробленая назва гэтай краіны пад калбу. Яны кажуць «Летувос дідісіс кунігайшчыце». Это значыць, што ўсё астатняе яны адрэзалі, як бы яго не існавала. Не існавала ні Русі, не існавала ні Жамойці, была толькі Літва. І вось гэта была нейкая імперыя, як яны пытаюцца тут увесь час некаму, усім навокал сябе даказаць, што калі паслухаць то, што яны кажуць, то мы павінны, значыцца, прыняць некі іхні наратыў, што нашых продкаў нехта захапіў, заваяваў, падначаліў, карацей кажучы, зрабіў нейкім быдлам, і вось над імі сядзелі гэтыя літоўцы і панавалі. Ну, это таксама смешна. Это, можа, хтосьці і напіша, але ўсур'ёз аніводзін акадэмічны гісторык гэта не пацвердзіць. Вот, не кажучы на тое, што я спадару ці пану Чывілісу уже папытаўся нейкім чынам растлумачыць, што гістарыяграфію нельга маляваць чорнымі ці белымі колерамі. Яна складаная рэч, таму што то, што мы сёння ведаем, гэта вельмі маленькая інфармацыйная частка, што мы увогуле можам сабе дазволіць. А ён пра гэта кажа, як быццам там нехта заляцеў на машыне часу і паздымаў усё, і цяпер дакладна можа сказаць, хто там быў, хто там, ці той Міндоўг пачуваўся балтам, ці ён пачуваўся не балтам. Ну, это таксама смешна, таму што нават такога паняцця Міндоўг не ведаў. Вось. Таксама, як нейкі там Усяслаў Чарадзей не ведаў, што ён славянін. Увогуле такога ў людзей не было ў мазгах. Ён не ведае, гэты Чывіліс, што мінуўшчына ад сённяшняга дня адрознівалася як неба і зямля.
Вось 700 год таму назад людзі жылі у першую чаргу калектыўна, а не прыватна. Значыцца, што любы чалавек належаў да некай абшчыны, да некай групы людзей. Вось ён не з'яўляўся сам па сабе некай адзінкай сацыяльнай. Ён нічога не значыў сам па сабе. Ён значыў толькі як часціна групы сялян, ці баяр, ці князёў. А па-другое, галоўную ролю іграла тое, да якой з гэтых сацыяльных груп чалавек належаў. Таму што тая грамада альбо тое грамадства жыло саслоўна, а не так, як мы сёння. Сёння мы ўсе роўныя. А тады не. Калі вы нарадзіліся селянінам, то вы всю жизнь былі селянінам. Калі вы не нарадзіліся князём, все, вы князь на ўсё жыццё. І ваш статус даны тым, што вы князь. Вось. І абсалютна ірэлевантна, ці той князь быў літовец, ці ён быў русін, ці ён быў марсіянин. Абсалютна. Таму што мы ведаем, што наадварот, гэтыя ўсе дынастыі, князёў, каралёў, яны вельмі ганарыліся, што яны маюць некія іншаземнае паходжанне. Таму што гэта як бы узвышала над масай гэтых мясцовых туземскіх падданых, рабіла іх некімі болей статуснымі. Калі мы паглядзім ва ўсе гэтыя легенды, нават пра тых заснавацеляў Рыма, іх прэдак гэта Эней, ён прыплыў з Троі, ён лічыўся, што ён быў увогуле грэк. І самі літоўцы, літоўская гэтая знаць прыдумала сабе Палямона, рымскага патрыцыя, які дабраўся неяк з тога Рыма ў тую Прыбалтыку, і там вось ён уже аснаваў потым гэтую літоўскасць. І тут бачна, што яны сябе абсалютна не раўналі, што калі ўжо я князь і размаўляю на калбе, то я такі ж самы, як некі там селянін, што размаўляе на калбе. Абсалютна. Таго селяніна не лічылі за народа. Народам лічылася толькі знаць, толькі гэтае верхняе саслоўе, баярскае, княжескае, каралеўскае. Все астальныя былі проста падданыя. І абсалютна неважна ім было тым князям, на якой мове з імі размаўлялі сяляне дзе-небудзь там пад Коўнам ці пад Магілёвам. І гэта абсалютна было па барабану. Вось. Потым ужо на гэтую ідэнтыфікацыю па саслоўю наслаівалася ідэнтыфікацыя па роду. Хто быў мой мужчынскі продак? Вось. І той мужчынскі продак, ён мог быць некіх там рускіх кравей, ці літоўскіх, ці яшчэ якіх. Вось. Але гэта іграла адну з роляў, таму што той менталітэт, якім валодалі тыя людзі, ён ад нашага абсалютна адрозніваўся. Ён быў вельмі, ну, як бы сказаў, такі слаёны. Там акрамя саслоўнасці, радавітасці яшчэ, з якой мясцовасці, дзе вы жывяце, адкуль вы паходзіце, ці вы там палачанін, ці вы мінчанін, ці вы з Вільні, ці яшчэ адкуль. І тыя людзі, яны жылі вельмі рэгіянальна, лакальна. Не было такого, што ось як сёння, што сёння ёсць тэлебачанне, сёння ёсць газеты, сёння ёсць інтэрнэт, і мы ўсе можам размаўляць на адной мове і як бы маем адзіную культурную прастору. Таму што мы ходзім у школы, мы вучымся па адных і тых жа самых падручніках, і ўвогуле мы людзі, якія граматныя, умеем пісаць, чытаць. А тыя людзі нічога гэтага не мелі. Таму сёння казаць, што вось, як яны дапытваюцца, што, маўляў, яны былі ўсе літоўцы, а беларусаў не было. Ну, і як гэта не было? А хто ж тады быў? Канешне, яны, можа, сабе не называлі беларусамі, бо гэта пазнейшае названне, але яны сябе называлі інакшай. Таксама, як тыя літоўцы, яны не называлі сябе ўсе літоўцы. Не існавала нейкага літоўскага менталітэта, які быў як некая коўдра. Там ад Коўна да Вільні ці яшчэ ўсе людзі былі аднолькавыя. У іх яны гэта не вельмі любяць прызнаваць, але літоўцамі ці літвінамі называліся менавіта тыя прадстаўнікі эліты. А вось гэтая маса падданых сялян, гэтых халопаў простых, яны сябе называлі жмонес, людзі. Таксама, як вельмі многія з нашых продкаў, беларускамоўных ці рускамоўных, тады казалі, не было паняцця беларуская мова, але руская мова называлася. І трэба увогуле не блытаць рускі ў кантэксце сярэднявечча і рускі у кантэксце 21 ці 20 стагоддзя. Гэта абсалютна розныя паняцці, хаця яны гучаць аднолькава. Так? Але тады тыя людзі сябе называлі жмонес, людзі, мы тутэйшыя, проста людзі. Не існавала нейкага этнічнага ментальнасці ніякай, каб людзі вось
на шырозных прасторах, без сродкаў масавай камунікацыі, без існавання дзяржавы як таковой, яшчэ трэба разабрацца, што такое дзяржава у 13 стагоддзе і ў 20-м. Это таксама абсолютна розныя рэчы. Так вось, тыя людзі сябе проста лічылі: мы людзі, я чалавек. Жмонес, людзі, жмогус, чалавек. Вось гэта ўсё, што можна сказаць пра тых літоўцаў. А толькі ў 19 стагоддзі, дзякуючы вось высілкам будзіцеляў таго ж Даўкантаса ці Валанчуса, дарэчы, яны былі ураджэнцамі Жамойці. Это таксама трэба прызнаць. Яны не нарадзіліся ў Вільні. Гэта былі людзі з абсалютна іннай часткі той сённяшняй Літвы. Так? Але вось яны уже ў 19 стагоддзі сябе усведамлялі літоўцамі. І яны стараліся вось гэты наратыў, вось гэтую граматнасць на літоўскай мове несці ў простыя масы. І паступова да пачатку 20-го стагоддзя вось і з'явілася тая літоўская нацыя, якую сёння рэпрэзентуе гаспадарчы Віліс. Але гэта прадукт навейшага часу. У 18 стагоддзі не існавала нейкага літоўскага народа ў сённяшнім разуменні. Існавалі падданыя, скажем так, калбяшчыя, то есть тыя людзі, якія гаварылі на мове, якую яны самі называлі калба, і існавалі ліцвіны, якія ўжо сябе даўно перайшлі на польскую мову, вось тыя паны, шляхта і князі, і якія ўсё-такі культурна яны ўжо сябе больш атаясамлівалі з той пазнейшай рэччу паспалітай і з польскай культурай. І нават не толькі яны, вось нашы нават Каліноўскі, калі ён нарадзіўся, рос, і да апошняга ён, можна сказаць, таксама паходзіў з той такой польскамоўнай шляхты, але яна, хаця і гаварыла па-польску тая шляхта, аднак жа ж у іх быў мясцовы літвінскі гэты менталітэт. Таму яны казалі, што gente Літванус націоне полоніс. Я паляк літоўскага роду. Нам гэта гучыць як аксімарон. Але для іх гэта была абсалютна нармальная рэч. Таксама як бы Адам Міцкевіч, які нарадзіўся і вырас пад Наваградкам, паходзіў з старажытнага рода Міцкевічаў, гэта былі мясцовыя баяры. Але ён сябе лічыў літвінам, а пісаў на польскай мове і з'яўляецца сёння класікам польскай літаратуры. Вось такі аксімарон. І што, як мы яго будзем сёння дзяліць? Адрэжам частку ранняга Міцкевіча, скажам, вось да гэтага году ён лічыцца нашым, а пасля мы яго ўжо выкідваем у Польшчу. Ну гэта ж смешна. Так нельга гісторыю дзяліць. Таму мы, напрыклад, і на нашым YouTube-канале мы заўсёды кажам, што Вялікае княства гэта агульная спадчына. І, дарэчы, яно не называлася спачатку літоўскім, як гэта прэзентуе Чывіліс. Гэта ўсё ўзнікла значна пазней, калі ўжо была і пісьмо было ў гэтым вялікім княстве, пачалі пісаць граматы, дакументы, тады ўжо з'явіліся гэтыя тытулы. А так тыя людзі, як той же самы Міндоўг, ён проста быў вялікі князь. Ці той Гедымін. Вот ён напісаў у 1323 годзе, гэта, дарэчы, першае упамінанне пра Вільню. Ён напісаў грамату да ганзейскіх гарадоў. І ў гэтай грамаце ён пісаў, што я вось збудаваў каталіцкія касцёлы, і давайте вы нам пасылайце сваіх людзей, каб яны тут сяліліся, і бо нам трэба, я так троху утрырую, но, скажем так, ён хацеў сюды зазваць кваліфікаваных каланістаў, каб яны паднімалі мясцовую эканоміку, прыносілі сюды рамёствы, новыя тэхналогіі, купцы і гэтак далей. Дык вось тыя касцёлы для гэтых перасяленцаў ён пабудаваў у Вільні і ў Наваградку. І ён там гэтыя два гарады і ўпамінае. І што цяпер мы будзем рабіць? Таму што нам Чывіліс скажа, што мы адрэжам палавіну гэтай граматы і скажам, вось тут Гедымін, ён як бы пра Наваградак, а тут ён пра Вільню. Ну, это ж таксама дурасць нейкая. І як бы гэта падабалася ці не таму Чывілісу, але Вільня і Наваградак былі ясна і панятна для самого Гедыміна найбольш буйнымі і важнымі гарадамі ў яго княстве. І там ён будуе касцёлы, туды ён заве гэтых перасяленцаў. І, дарэчы, там ён піша. Вось таксама яшчэ адзін момент, які чамусьці ні тая Баранаўскеня, ні гэта Чывіліс, яны як бы іх не замецілі. Мы робім, як бы, тут мы паём, а тут мы не паём. Ён сябе тытулуе. Гэта тытул праведзены на лаціне, таму што пісалася шуганзу, а лаціна была мовай дыпламатычных адносінах з Захадам. І вось там піша «Dei gratia rex Litvinorum et multorum rutenорум». Вялікі, скажем так,
Божай ласкай, Божай міласці кароль літвіноў і ўсіх русінаў. І што цяпер рабіць нам з гэтым Гедымінам? Ён што, быў толькі літоўскі? Не, ён сябе лічыў, я і рускі князь, я князь русінаў, таксама як я князь літвінаў. Тое, што там на першым месцы стаіць літвінаў, а на другім русінаў, гэта як бы дзве вагі на адной перакладзіне. Яны аднолькава ценныя для таго гаспадара. І яго да гэтага дрэнна не было. І мы яго не збіраемся дзяліць. І таму у нас у Лідзе стаіць памятнік Гедыміну, таму што ён быў гаспадаром у нашых продкаў, таксама як у продкаў літоўцаў. Вось, і калі гэта не падабаецца Чывілісу альбо Баранаўскіне, гэта іх праблема, а не наша. Это ім трэба навучыцца мысліць у 2026 годзе як цывілізаваныя, адукаваныя людзі, а не як некія прыпыленыя патрыёты, якія выцягаюць некія гэтыя вось у стылістыцы 19 стагоддзя нейкія наратывы, што тут вашае, а тут не вашае, тут нашае, а тут не вашае. Вот такога не існуе, гэты падход даўно ўжо пераадолены. Але яны чамусьці вось думаюць, што яны з'яўляюцца нейкімі камертонамі, якія будуць дыктаваць усім і ў Літве, і ў Беларусі, як нам трэба жыць, як нам трэба ўспрымаць нашу мінуўшчыну. Не, так не будзе. Як бы яны там не стараліся. Дзякуй, Рыгор, за такі падрабязны адказ. Я б хацеў тады больш такія прынцыповае пытанне задаць. Ці можна казаць, што гэта нейкі літоўскі шавінізм? Гэта літоўскі шавінізм. Чаму ён існуе? Яны сябе адчуваюць некімі ушчымлёнымі? Што не так? Ну, ведаеце што, як сказаў вельмі мною паважаны беларускі акадэмічны даследчык Вячеслав Насевіч, сапраўды, у савецкі час, і, правда, гэта пачалося яшчэ раней, у 30-е гады, у Літве, тады яна была каўнавская, потым яна стала літоўская ССР, але быў створаны такі гістарычны наратыў вельмі тэндэнцыёзны, дзе ўсё спрашчалася да абсалютна вельмі складаныя рэчы спрашчаліся у вельмі простенькі наратыў. Мы сядзелі, потым мы паўсталі, мы пашлі ўсіх захопваць, мы ўсіх захапілі, перш за ўсё беларусаў, бо яны вообще ніхто, і потым мы ўжо толькі царавалі над імі. Всё, вось, як бы так бы, можна сказаць, спрошчана. А цяпер яны людзі, якія, не все, канешне, таму што, што мы будзем казаць, не толькі ў Беларусі, але ва ўсіх краінах, скажем так, 2/3 абывацеляў нешта ведаюць пра мінуўшчыну сваіх краін, але не вельмі гэтым замарочваюцца. І іх гэтая праблема абсалютна не датычыцца. Але ёсць некі працэнт людзей, як вось гэтыя азабочаныя Чывілісы і Баранаўскіні, якіх гэта вельмі як бы на ўзроўні сентыментаў датыкаецца, таму што яны цяпер адчуваюць, што тыя наратывы, якія яны як бы засвоілі ў школе, на якіх яны выраслі, вось гэта іх уяўленне сябе ў кантэксце мінуўшчыны, яно аказалася дутым. Аказваецца, што не ўсё было так проста, як цяпер любяць казаць, што гісторыя не можа быць спрошчаная да нейкіх прафанацый, як гэта прэзентаваў Чывіліс. І што заваяванні нельга проста аб'явіць. І ж трэба і даказаць, што яны былі. Трэба даказаць, што тыя князі былі калбяшчымі. А яны ж не могуць. Трэба даказаць, што пагоня была ісконны літоўскі сімвал. А дзе яны, як яны гэта даказалі? Ніяк. Таму што ведаеце, што это таксама ў 2015 годзе недалека ад Мінска была знойдзена пячатка з пагоні. Гэта першая фізічная уяўленне пагоні на княжскай пячатцы. І гэта пячаць належала полацкаму і пінскаму князю Глебу Гедымінавічу, таму што ён быў на ремонт па нараджэнню. Так, ён быў літоўскага роду, але ён быў князем полацкім. І там ён гэту пагоню выкарыстоўваў. Бацька яго гэтай пагоні не карыстаўся. І нідзе ў Літве не знойдзена ніводнага артэфакта, дзе бы гэта пагоня была. А яна сёння знаходзіцца ў Інстытуце гісторыі Акадэміі навук Беларусі, яна была атрыбутавана незалежнай экспертызай і датуецца 30-мі гадамі 14 стагоддзя.
Вось, калі яны, я ўжо казаў і тым літоўцам, знайдзіце, адкапайце вы ў сябе на тэрыторыі Літвы пагоню, і ўсё, яна будзе ваша. Калі вы знойдзеце, напрыклад, пячатку Міндоўга. Але вы не знойдзеце пакуль што. Ну, ці не знайшлі. І вось. І іх, канешне, гэта цяпер падрывае. Таму што аказваецца, што большая частка гэтых наратываў дутая. Яна абсалютна базіруецца на вадзе, на выдумках, на дапушчэннях, на вольных трактоўках. Таму што сапраўды гісторыя 13 стагоддзя і нават 14 стагоддзя вельмі цьмяная, вельмі мала гэтых крыніц пэўных. Таксама альбо яны вельмі наратыўныя, што, напрыклад, людзі несвядомыя думаюць, што калі там хтосьці цытуе нейкую летапіс, нейкі ці хроніку, што гэта вось Божья раса, што гэта нешта, што там абсалютна праўдзівае. А гэта не так, таму што іх пісалі людзі канкрэтныя. І тыя людзі выходзілі з нейкай інфармацыі. І мы не ведаем, наколькі добра яны тую інфармацыю правяралі, хто адкуль ім это сказаў. І такія дадзеныя трэба правяраць у гістарычным кантэксце перакросна. Таксама шукаць іншыя незалежныя крыніцы і звяраць. Калі там той самы факт пацвярджаецца, то можна сказаць, што ён па ўсёй, скорей всяго, быў. Карацей кажучы, так, гэта праяў літоўскага шавінізма. Таму што яны, на жаль, цяпер бачаць, што гэта іх наратыў трашчыць па швах. Вось. Добра, але ж трэба ли гэтай інфармацыяй крыўдзіць літоўцаў? Можа, пасядзець ціхенька, хай сабе там... Ведаеце, я не думаю, што каго-то гэта пакрыўдзіць. Я, напрыклад, у мяне ёсць і сябры сярод літоўцаў, і тыя, хто гэтым цікавіцца, яны гэта разумеюць. Калі ім гэта высвятляеш, яны абсалютна з гэтым нармальна сябе адчуваюць. Гэта праблемы тых людзей, якія не могуць замест эмоцый і сентыментаў паглядзець на факталогію. Яны не хочуць успрымаць тую факталогію. Яны не хочуць успрымаць існаванне беларускай гістарычнай навукі. А яна існуе добрых 30 гадоў. І яна не проста так сядзела дзесьці ў кабінетах. Яны проста не ведаюць пра тыя працы, якія былі напісаныя, пра тых людзей, якім гэтым займаецца. Ён вось там выцягваў аднаго Краўцэвіча, але ў Беларусі 30 ці 50 даследчыкаў. Разумееце? Што ж, Рыгор, добра, дзякую вам вялікі, таму што вы мяне натхнілі на то, што трэба змагацца за сваю гісторыю і за сваю пазіцыю. Перш за ўсё, яе трэба ведаць, ёй цікавіцца, вось, і правяраць, ніколі не вясціся на дзяшовыя панты. Вось, гэта самае галоўнае. Гэта былі дзешовыя панты. Што ж, давайте абмяркуем гэта, паважаныя таварышы, у нас на канале. І прашу далучацца літоўцаў таксама. Дзякую, Рыгор вялікі. Да сустрэчы ў Прагі. Дзякую вам таксама. Всяго добрага, да сустрэчы.